О, бачу, хазяйка сёння парадкуе. Ой, Мікола, дзе ты ходзіш, ходзіш? Сёння ж свята ў нас. Так у хлеве ж быў, Госці, худобу гадаваў. госці да нас жа прыйдуць вот-вот. Ну, хай прыходзяць. Мая ж цётка ў Казлах жыве. Я яе прыглашаў. А мая подружка і залоўка. У гасцей будзе поўная хата. Чакаем. О, мабыць, ён ідзе. Во. Прыйду сустракаць прыйду. Добры дзень! О, заходзьце, Каму госці хто дарагія. жыве ў гэтым даму? Добры дзень. З сяброўкамі былі ў царкве, Госці, госці воду дарагія. свяцілі. І разам решили зайти к вам. Праходзьце, сядайце. Заходзьце, заходзьце сюды. Добры дзень. Добры дзень, добры дзень. Добры дзень, хазяюшка. Вельмі рады, вельмі. Заходзьце, праходзьце. Мы хату вам укропім. Акрапіце, акрапіце. Сёння ж Так, хрышчэнне. сёння ж свята. Потомились у церкву ездили сегодня. Приехали, потомились, померзли. Нагреемся тут зараз. Тепло в хаті. Цепло На на дворе полі. холодно, зима настала. Ой. Колись зустрічали, проруб рубали. Молодые були, збиралися. Хлопців цілі коляди просимо. Хлопчики, прорубайте нам проруб. А бабки наші сказали, що так, як помиєшся з проруба водою, будеш красивий. І ми хотіли, щоб красавицями були, щоб хлопці нас любили. Ну і пішли ми до той прорубу, помилися, коли хлопці рогочуть узаду. Іванов Міша роздівся да бульку ту воду. Ми стали роготать. Коли знов все й Володька теж, вони хлопці здорові були. Ми добивалися красоти, а вони добивалися сили. І те й булю воду. Приходимо додому, руки померзли, щоб не витиралися. Дожидали матері, щоб вона з церкви прийшла. Становила на нас, запалювали свічку, становила кругом, починала Богу молитися. Помолилася Богу, і Миколаї, вона голосно молиться, ми за нею повторяємо. Потім вона налила і нам дала свяченої води, щоб ми попили. Потім взяла і нас ще й покропила ще. Мало було коло проруба, ще й мама покропила. Ну і не хворіли ви? Да ні, кажу, вже здоров'я добиваються. Такі хлопці поросли, як дуби, от є чоловік, Ну, дякую у прорубі було, може, такі, як ти. Що. Так глядишь, с козлом пришли пешком. А ми такі красавиці. О, Ну, дякую, дякую. наливала вона ту воду, починала порскати по всіх комнатах, щоб нечистою вигонити з хати. Попорскала вона, пішла в худобу, попорскала ще й коровки, і свинки, щоб свинки доросли, коровки молоко багато давали, Помагала? курки, щоб яйки несли. Помагала? Все, да. А потім вона приходила, і та свічка горіла, і виходні двері димком робила хрестика. Да може мне свечку запалить? Ну, треба запалити. Запалю, запалю. Да. Свято Вот сегодня такі у нас запалю. були. Так ми гостювали, зустрічали і Новий год, і то. Тепер тобі сябровка, ти ж не А знаєш. ну ви що взяла. розкажіть. У нас вчора була кутя голодна називалася, а по-совєтськи кажуть сочельник. О, у нас і кутя сьогодні теж є. Это вчерашнее Вчерашнее. осталось. Її ставимо в печ, варимо, а виймаємо з печі. Раніше і були як діти, то діти обов'язково, щоб ставляли її на покуті кутю. А те добрали в рукавицях, щоб руки не попекли. І зразу хрестики писали на куті, а там повскрозь вже ходили, писали хрестики по дверях, по вулях, по колодязі, вскрозь по будові ходили з хрестиками. Да? А там сідали вечера, та вечера була постна. Варили один тільки борщ і кутю, більш нічого. А на завтра вже праздник крещення, то вже було так, як і положено, як на коляді. Ой, на дубе, дубе, два голубки гуде, а третя голубка сидить та й жартує. за краєм, дівка долиною, да й ставка затерна, дівка долиновая. Да й ставка затерна, дівка долиновая. Дід мой не ходив у церкву, а я його рано будила, щоб він води набрав перший в колодязі, саме перший. З повного відра я набирала собі воду в церкву, і ходила в церкву, приїжджаю в церкву, воду свяченку, діда сам посвятила там воду. А потім вже він набирає воду, і в нас багато пчол. І він йде до пчол, тією водою саме перш кропить ті вулики, щоб клещ не нападав, тепер же, бачите, всякі хвороби є. О, я бачу, помогала, бачила. Это ж тетка мед принесла нам. Ну, та які хороші Який дід. мед хороший. Ну, то так, а потім сідаю обідати. А сьогодні дід вдома остався, я до тебе небожко прийшла в гості. Ой, що то да за ромом зелей. По дорозі розстилається, ой, що я через людей, що на мили насміхається. Ой, що я через людей, що на мили насміхається. Купил меня да ботиночки, Не сказав, де озуватися, а я йому рушник білий, не сказала й отиратися, а я йому рушник білий, не сказала й отиратися. Ой, чтоб тобі да мой миленький, Не пилося, да не елося, завез меня в далекий край, куда меня не хотелось. Завез меня в далекий край, куда меня не хотелось. В чужом краю да далекому. Кажуть, люди приволочена, велять мені річку плисти, широкою да глибокою. Велять мені річку плисти, широкою да глибокою. Ой. Да широку, да переплила. На глибокой не втопилася, ой, що моя горька доля, бо ж нікому не судилася. Ой, що моя горька доля, бо ж нікому не судилася. Так ви пригощайтеся. Ой, я еще расскажу. Моя бабуля говорила, что на крещение всегда полили усе непотребные речи, чтобы ніяка нечистота, все було добре, хорошо. 7 год тому назад ти ж теж у полонку лазив. Лазив. Ну, а чого тепер? Да я и сейчас полезу. Ну, да лезь, Я ну. боюсь спину прихватить. А, отак. Що ти так жонко страшиш чоловіка? Отак, бачите. Он нічого не боїться, бо він сам води герой. А хто ж буде худобу доглядати, як спину скрутить? Не, то лучше не лезь. Половина і саду цвіте, Половина я не тяжко і важко. Усі хлопці на вулиці, йому гой немай. Усі хлопці на вулиці, йому гой немай. Чи вон шиє, чи вон кроє, чи вон вишиває, чи тихо мой Дунаєчку, коняй напавай. Чи тихо мой Дунаєчку, коняй напавай. А коніце води не п'є, он дорожку і чує, десь мої милай чорнобриві, з другою іначой. Десь мої милий чорнобриві, з другою іначой. Начуй, начуй, моє миленький, да й не роздівайся, да й не кажи дівці правди, да й не признавайся, да й не кажи дівці правди, да й не признавайся. Да й не кажи дівці правди, да й не признавайся, а із мене молодоє, да й не насміхайся, а із мене молодоє, да й не насміхайся. Та хазяйка, пригощай же. Ну давайте выпьем Ну, потрошку. кваску. Промочимо, Да, голову, промочите. від того охріплю. Тяжко, тяжко співати вже стало вам. А мати хазяйка п'є. Ну, Як молоді Ну, були будьте молодчі, здорові. да? Добрий квас. О, Ай, що ти хвалите. Будьте здорові, дай Боже здоров'я, О, дякую. такого праздника, да ми до вас прийшли в гості, а ви до нас прийдете в гості. Да туман з моря відступає, да батько сина й оділяє, да батько сина й оділяє. Да чого й татку й оділяєш, бо непокорно жонку має, бо непокорно жонку має. Я ж сам же, татку, добре знаю, що непокорну жонку й маю, що непокорно жонку й маю. Да стоїть явор над водою, да сидить братва і сестрою, да сидить братко і сестрою. Да братко пише, ще читає, я сестра плаче, ще й ридає, я сестра плаче, ще й ридає. Да чого ж, сестро, горко плачеш, да якої з мене плати хочеш, да якої Там и А колись старшие. вы танцевали на это свято? Ну, а вже Філіповка кончилась, уже танцювання, коляди вже Як ви не. кажете, як? Філіповка, заміжки Філіповки кончились, пост Вже ж кончились. коляди, Саме вже танці. Вже і так можна й Васі танцювати, рано співати. починають уже Да, о, і танцювати. Так уже можеш, хай потанцюють. Ну і потанцуйте, а ми трошки, Да. Ми трошки а потім ще віддохнемо. поспівати. Страдание! Ой, Ой. береза моя кучеравая, коля печи лежишь, а у печи не горишь. Коля печи лежишь, а у печи не горишь. Я у печи была, я яку горила, а свекруха лиха, да я огонь залила. А свекруха лиха, да я огонь залила. А свекруха лиха, да я огонь залила. Ой, чтоб я молода, без вечери спать легла. Ой, чтоб я молода, без вечери спать легла. А як легла я спать, да й приснился мне сон. А як другий приснив, то мой милый пришел. Добре повечерять. Ну вот поглядите, яке у нас сало в этом году, якого кабана я завалил. Співаємо, потім розслабимося. Ну, дай пережити пісню. Да, ви ще хочете співати? Та ще хочемо Ну, співати. співайте. Коню мой ти коню, коню вороні не кида. Гей, конь мой вороні, геньки сам я й молоденько. Гей, конь мой вороні, геньки сам я й молоденько. Вези меня коню, ваши стое поголенда. Эй, там красная девчи, и на нем кудраві поголе. Эй, там красная девчи, и на нем кудраві поголе. Льона кудраві поголе, куколь вірі вагає, да. Гей, коню вороно, гому под ноги кидає. Гей, коню вороно, гому под ноги кидає. Ой, кидає дівчино, куколь вірива гатіда. Гей, дає дідо, гому постіль білу слагаче. Гей, дає дідо, гому постіль білу слагаче. Дівчино сирото, не стелі широко да. Гей, прості лузі, генько я ляжу близе генько. Гей, прості лузі, генько поляжу близе генько. Ой, вже Ой, наспіваємо. дякую, дякую. Ну вже, наверное, потомилися. Нагуляємося, Вечеряйте. вже, може, пора й додому. Так давайте повечеряйте у нас. Ще одну пісню пропоем і потім будемо вечерять, так? Ну, давайте. Сумісно. Над полями да над нивами Ветер мается голубыми переливами, он гайдается голубыми переливами, он гайдается. Лен гайдается кучеравица, его рею я сберегу.